Вітаю вас, гэта пара, наш першы выпуск у 25-м годзе. Годзе, які прынясе стромкія змены для Беларусі, то напэўна. Пра тое, якімі будуць працэсы, якім можа быць ланцужок падзеяў у гэтым відэа. Дазвольце мне сцісла пачаць з постнавагодніх развагаў. Магчыма, вы звярнулі ўвагу, што каляндарная сетка 2025 года цалкам супадае з 1941 годам, калі Беларусь зведала ўсю жудасць другой сусветнай вайны. Бамбіць беларускія гарады пачалі яшчэ ў 39-м, Баранавічы, Берасце, Гародню, Ліду. Ну вось уся эта жудасць, калі людзі ў месяц гінулі сотнямі тысяч, нават такое бывала. Геноцид, Холокост, это ўжо пачалося ў 41 годзе. Таксама каляндарная сетка супадае з 1986 годам, калі здарыўся Чарнобыль. 1 студзеня серада, у лютым 28 дзён, 1 у 1. І мне, ведаеце, трывожна, калі я чытаю паведамленні пра Астравецкую АЭС, што там нешта не працуе. Мы ж разумеем, для чаго будавалі гэтую АЭС. Не толькі з мірнымі мэтамі, а блізка паставілі да Вільні, што это таксама інструмент гібриднай вайны. Все гэта трывожна, але хутчэй за ўсё это вот этыя каляндарныя сеткі, гэта супадзенне. Сенсацыі яны яшчэ наперадзе. Што тычыцца навагодніх віншаванняў, прэзідэнтаў, дыктатараў, Лукашенко нічога не сказаў. Сказаў, што галоўнае дасягненне гэта мір, дарэчы, часткі гэта праўда. І дзякуй за гэта не украінскім вайскоўцам, а людзям у пагонах. Меў на ўвазе сваіх вайскоўцаў, там лукашэнкаўскіх карнікаў. Ён яшчэ не ведае, які сюрпрыз яму рыхтуюць гэтыя вось лукашэнкаўскія, як ён думае, сілавікі. Асабліва тыя, што яшчэ ў 20-м годзе вешалі ў сваіх кабінетах расійскія трыкалоры. Уладзімір Зеленскі таксама сказаў пра Беларусь. Ён казаў пра Малдову, пра Грузію і асабліва пра Беларусь. Вось ягоная фраза, якая многіх зашапіла. Впевнений, прийде день, коли всі ми скажемо «Живе Білорусь». Словы гэтыя не сенсацыйныя, Зеленскі ўжо пра гэта казаў. Але гэтыя словы маюць глыбінны сэнс і неадваротную перспектыву. Супольная мяжа з Украінай блізу 1000 кіламетраў. Дзесьці яна, там кажуць, непраходная абсалютна для вайсковых мэтаў, але тым не менш, напад з Беларусі ўжо адбываўся. Супольная мяжа з Польшай, гібридная пагроза з мігрантамі, яна ўжо адбывалася. Супольная мяжа з Латвіяй, там вялікіх праблем не было, ну, все наперадзе. Супольная мяжа з Літвой, выхад у сувалкаўскую прастору з тэрыторыі Беларусі. Вайсковыя эксперты разумеюць, што эта перспектыва вельмі і вельмі імаверная. Любая агрэсія Расіі, любы іх наступны крок, ён будзе звязаны з Беларусю. І вы самі разумееце, якімі будуць наступствы на гэты раз. Менавіта для нас, для беларусаў. Дарэчы, любая аперацыя Захада, калі любая эскалацыя, калі яны захочуць разабрацца з рашызмам, наносіць Расіі стратэгічную паразу, это все звязана будзе з Беларусю, таму што это слабая кропка для Крамля, вельмі ўразлівае месца. Я б нават сказаў, канец для пуцінскага рэжыму. Таму як ні круці з усіх бакоў, все дорожкі вядуць у Беларусь, а на жаль, гэтая эскалацыя назравае. І все гэтыя, ведаць, размовы пра нейкія здзелкі, пра нейкія мірныя угоды, но яны проста несур'ёзныя. Я глядзеў на наратывы ад Дмітрыя Гордона перад Новым годам. 90-95% вайна будет остановлена, нейкія там самалёты леталі, урадавыя, расейскія, у Вашингтон, у Нью-Йорк, все, ўжо дамаўляюцца, вайна спыніцца. Но я з усмешкай просто на это глядзеў. Вось зла не збіраюцца заключаць ніякіх здзелак, абсалютна, это выключаны варыянт. Што вы думаеце, вось гэты самалётапад перад Новым годам, гэта проста так, это все супадзенне? Нават тое, што збілі там у межах Грознага азербайджанскі лайнер. Думаеце, і адправілі там праз Каспій, каб ён упаў у ваду, там і не было ніякіх слядоў, цяжка было расследаванне правесці. Думаеце, гэта выпадкова? Што адбылося за тыдні да гэтага? Адбылося тое, што Эрдаган паўдзельнічаў, ну, з ягонай лёгкай рукі адбылася гэтая аперацыя ў Сірыі пры ягоным удзеле, адтуль выштурхнулі расейцаў. А Аліеў гэта найбліжэйшы хаўруснік Эрдагана. Вы не думаете, что это мог быть вариант помсты? Конечно, все может быть, там могут быть выпадки. Можно и сёння разважаць, что, например,
падзенне польскага лайнера пад Смаленскам, дзе ляцеў прэзідэнт, усе загінулі. Чальцы ўрада, парламентары, уся вайсковая эліта Польшы, што это таксама было выпадкова, ну, канешне. І падзенне самалёта у Карэі. От таксама выпадковасць. Ляцела птушка, кудысьці там трапіла, вырубіла 2 рухавікі, звязала нітачкамі шасі, пад 200 чалавек загінулі. Так? Это не ў Манагуа здарылася, не ў Кубе, не дзесьці ў Афрыцы, это ў Паўднёвай Карэі. Адна з самых высокатэхналагічных дзяржаваў. Так? Экзістэнцыйны вораг для Паўночнай Карэі, чалец восі зла. Я не веру ў такія супадзенні, гэты самалётапад. Это што? Это яны збіраюцца тут мірныя ўгоды, па-вашаму, заключаць? Мірна настроеныя, так? Менавіта таму рвуцца кабелі, якія там злучаюць скандынаўскія краіны і балтыйскія краіны. Выпадковасць таксама. Это дыверсія накіраваная, рыхтуюцца да вайны, ужо трэніруюцца абрываць вось гэтыя камунікацыі, каб пагоршыць сувязь натаўскіх падраздзяленняў. А яшчэ сюды будуць далучаныя сістэму рэбу, расейцы ў гэтым добрыя спецыялісты. Это все рыхтуюцца да вайны. Ці вы думаеце, яны для перамір'я працягваюць канцэнтрацыю арды на тэрыторыі Украіны? 600 000 жаўнераў, удумайцеся ў гэту лічбу. Гэта што? Это для таго, каб зараз на нейкія здзелкі ісці, так? На фоне таго, што ў іх там вось-вось можа абваліцца эканоміка. Это яны да мірных нейкіх перамоваў тут гатовыя. Вы не думаеце, што нават у варыянце нейкіх там замарозак ва ўкраіне гэтую арду расфарміроўваць не будуць. Усё, вайсковая машына, яна раскручаная. Што сам гэты пуцінскі рэжым для выжывання ім патрэбныя будуць імгненна на фоне эканамічнага крызісу вайсковыя перамогі, што яны праз Беларусь сунуцца ў сувалкаўскую прастору. Там мне штосьці падказвае не такія крэпкія арэшкі, як украінцы, якія гэтую арду здольныя стрымліваць да яшчэ цягам амаль што 3 гадоў. Таму я перакананы абсалютна, што немагчыма ніякая замарозка. Вырашыць пытанні з Расіяй магчыма толькі такімі рашучымі радыкальнымі мерамі. Адбыліся вучэнні каля Тайваня. Найбуйнейшыя кітайскія вайсковыя вучэнні ў гісторыі кажуць. Это што? Это таксама Кітай лакаматыў восі зла. Это яны да перамір'я нейкага рыхтуюцца, да нейкіх здзелак. Яны рыхтуюцца да таго, каб паспрабаваць заваяваць увесь свет. І каб людзі, у тым ліку у Еўропе, хадзілі як малпы, разумееце, у клетцы пад прыцэлам камер, якія цябе вылічаць нават калі ты ў масы і проста па тваіх рухах. Ужо да гэтага дайшлі тэхналогіі, каб зрабіць увесь свет несвабодным. Вось іхныя канкрэтныя намеры, так, і ніякія тут замарозкі, ніякое перамір'е ў гэтыя планы абсалютна не ўпісваецца. І Дональд Трамп рана ці позна павінен зразумець вось гэтую адзіную перспектыву, што разабрацца з той жа Расіяй патрэбна радыкальна, пакуль для гэтага яшчэ ёсць магчымасць, таму што потым раскручаная вайсковая машына, яны сілы захада проста расцягнуць па флангах. Адначасова і ў Тайвані, і ў Карэі, адначасова сунуцца ў Скандынавію, Балтыю. Сілы, як вы бачыце, людскія яны ёсць. І гэта многае вырашае. І зброю таксама ёсць. Таму, пакуль яшчэ ёсць магчымасць, неабходна дзейнічаць радыкальна. Канешне, там у Трампа там такія дарацы. Ілон Маск думае, што вот ён валадар сусвету, геній, стратэгічны геній у тым ліку ў палітыцы. Ну, мне ўжо сустракаліся, так бы мовіць, вобразна кажучы, яйцагаловыя, якія саваліся ў палітыку, думалі, што разумнейшыя за ўсіх. У тым ліку это звязана з Беларусю, так? Штосьці там спрабавалі разруліць, дамовіцца ў 2020-2021 годах, хутка зліліся, і тут так будзе. Пакуль гэтыя маскі раздаюць парады Брытаніі, як ім урады мяняць, Канадзе, што трэба далучацца да Злучаных Штатаў, ну, гэтыя фокусы скончацца. І надыдзе час для вырашэння стратэгічных пытанняў. Таму што замарозка вайны – гэта параза Украіны, параза Еўразвяза, і это таксама параза Злучаных Штатаў. Это паслабленне цывілізаванага свету і ўмацаванне восі зла, якое вось зла можа проста цывілізаваны свет сажраць. Таму эту перспектыву усвядомяць і будуць канкрэтныя дзеянні па нанясенні Расіі стратэгічнай паразы. І на жаль, гэтыя дзеянні не могуць быць не звязаныя з Беларусю. Але перад тым, як да Трампа дойдзе, дзе што адбудзецца папярэдняе і ў самой Беларусі.
так званыя выбары, якія меліся стаць самымі прадказальнымі, бо ўсё зачышчана. Ну, слухайце, ну, канешне, менавіта таму расейцы распачалі масіраваную кампанію па дэзінфармацыі, праз Марый Захаравых, праз прапаганду, тысячы ботаў, нейкія тэлеграм-каналы і гэтак далей, што ў Беларусі рыхтуецца дзяржпераварот. Ці Трамп, ці Байден рыхтуюць. Выдаткавалі сотні мільёнаў даляраў, падрыхтавалі баевікоў. Ну, фокус у тым, што все ж разумеюць, Захад нічога падобнага і блізка не рыхтуе. Ніякіх інструментаў няма. Гэта абсалютна выключаны варыянт. Нават канал «Беларускі сілавік», абсалютна фашысцкі канал, апраўдваўся, што вот это укіды ад расійскіх калег, это накідванне на вентылятар, яны тут усё зачысцілі і гэтак далей. Но слухайце, а хто можа это рэалізаваць, дарэчы? От нейкія закалоты, імітацыя закалотаў, цягам якіх з Александром Рыгоровичам нешта здарыцца. А вось тыя самыя прарасійскія генералы, аматары развешваць у кабінетах сваіх падначаленых расійскія трыкалоры, якіх Лукашенко сам прыгрэў у 2020 годзе рашучых генералаў прарасійскіх, так, якія зусім не супраць скарыстацца расійскім сацыяльным ліфтом, так, і ўжо падрыхтаваныя, я перакананы, для такіх аперацый. У Лукашэнкі зараз вельмі цяжкія дні, там жа ж з здароўем, паглядзіце, праблемы. Для гэтых людзей ён абсалютна страціў аўтарытэт, ён ужо там нездаровы лідар бацька, так, это ўжо стары хворы чалавек, з якім няма ніякіх перспектываў, павагу ён у іхных вачах ужо, я перакананы, страціў. Каб дэстабілізаваць Беларусь, што можа адбыцца? Самалёта паду не будзе. Ну, мы ж ведаем, што расейцы ўмеюць рабіць тэракты. Ексаген пад жылы дом, так, і безліч ахвяраў. Таму ў гэтыя чыслы студзеня, 20 чыслы трэба быць вельмі пільнымі, таму што могуць быць дыверсіі, могуць быць жудасныя рэчы. Таксама ў месцах масавых скапленняў людзей, карацей, лепш усяго гэтага пазбягаць. Дарэчы, вы помніце, як мы смяяліся з так званых спойлераў Лукашэнкі на выбарах? Ну, спойлеры — это трошкі іншы тэрмін. Марыянетак, так? Марыянетак кандыдатаў. З гэтых вот Лукашенко, надо, з усіх гэтых кампаній. Дык хутка будзе, магчыма, не да смеху. А вы не думаеце, што нейкія кандыдаты, я ведаю асабіста большасць з іх, это страшныя людзі. Ёсць дзве асобы абсалютна прарасейскія, якія таксама вельмі хочуць скарыстацца расійскім сацыяльным ліфтом, каб з нікчэмнасцяў стаць кіраўнікамі там, ці кіраўнікамі-марыянеткамі. Яны абсалютна не супраць. І на каго з іх Расія можа зрабіць стаўку? Я нагадаю вам версію аналітыка Сергея Бульбы. Што зараз магчыма, вот глядзі, у Менску ходзяць такія у кулуарах размовы пра тое, што Масква можа паспрабаваць аднога са спойлераў, каб за яго прагаласавала, рэальна больш, чым людзей, чым за Лукашенко. І я так разумею, я б тут разгледзеў звязку якраз Гайдукевіч-Карпенкоў. Яны з аднога ведомства абодва прарасійскія праекты. Ну, для чаго карпенкоўскія атрады ствараліся? То бок, вот тут я бы на месцы Тэртэля, калі ён усё ж таки работае на Лукашенку, то я б зацікавіўся і прагледзеў вот менавіта эту звязачку. Тут, по-моему, непросто. І Гайдукевіча даўно рыхтавалі. Уласна, Москва рыхтавала. Мы ж разумеем з вами, што ЛДП — это клон расійскай. Тыя ж самыя алгарытмы тых же самых браткоў былі падцягнутыя ў эту партыю, тыя ж бізнес-інтарэсы і ўсё. То бок это непросто, это не, скажем так, не беларуская партыя па сваім сэнсе нутраным, менавіта па алгарытмам рэалізацыі. Там, па сутнасці, ёсць і свае баевікі і ўсё. Для чаго это стваралася? Такое ж пытанне, для чаго ствараліся карпенкоўскія атрады, якія носяць ідэалогію не міліцэйскіх падраздзяленняў, а якраз штурмавікоў. Для чаго это? Для каго это? Другая рэч, яна менш небяспечная для жыцця, але закране большую частку беларусаў, усіх беларусаў, нават так скажу, і для многіх стане проста неймавернай катастрофай гэта эканамічны крызіс. Гутарка нават не проста пра нейкі крызіс, колькі іх Беларусь перажыла, а пра такі абвал, што нават сітуацыя пачатку 90-х будзе падавацца варыянтам вельмі мяккім, будзе нашмат горш. І Лукашенко ўжо, дарэчы,
рыхтуе людзей да падобных сцэнароў, сядзіць на нарадах з геніямі эканомікі, хто там бізнесмен Баскаў, экс-хакеіст, Іван Эйсман, кіраўнік БТ, не дапусціць эканамічнага абвалу, там закручваць гайкі, цэнарэгуляванне. Дзесьці з каморы дасталі Міхаіла Русава, ён тут будзе, значыцца, выпраўляць сітуацыю. Ну, хоць ён, у прынцыпе, выглядае смешна, але чалавек досыць кампетэнтны. И вот что кажа Лукашенко. Будущий год будет непростым. Вы же видите, что происходит у наших основных партнеров, особенно в Российской Федерации. Там уже 30%, чуть меньше, может быть, ключевая ставка Центрального банка. Вы представляете, что реальный сектор экономики просто не может взять под такие дорогие деньги. И это главный наш рынок, это на нас тоже отразится. Но мы будем очень жестко проводить свою политику в плане инфляции, ценообразования, других вопросов. Ну, але што ты тут зробіш? Якія тут захады? Якое цэнарэгуляванне? Калі твоя эканоміка цалкам падвязаная пад Расію, пад расійскі рынок, просто да крытычнай мяжы. Праблемы там, тут жа праблемы ў Беларусі. Ну і гутарка не проста пра праблемы, а пра абвал, пра рэальны накаўт, так? Эканоміка Расіі залежыць ад цэнаў на нафту. Яны ж, у прынцыпе, што яны могуць, так? Яны могуць нешта здабыць і экспартаваць. Всё, і падрыхтаваць арду для агрэсіўных войнаў. Ніякіх тэхналогій больш у Расіі нічога няма. Там нафтаздабыча, там газаздабыча, у Газпрама рэкордныя страты за всю гісторыю. Што там, металургія, у металургіі таксама праблемы. Лесаздабыча, там сектар кітайцам ужо здалі. Вот такая ситуация. Ну и вось нафтаздабыча, то яшчэ да апошняга часу там штосьці прадавалі, разлічвалі бюджэт на 25 год у Расіі, што кошт на барэль нафты $73. Дык ён ужо на сённяшні момант у межах $60. А гутаркі вядуцца пра тое, што можа стаць і 50, і 45, і 40, там розныя ацэнкі. Невядома, як будзе, но для Расіі гэта можа стаць проста поўным накаўтам. Робіцца гэта амерыканцамі, дарэчы, не толькі для таго, каб вось агрэсіўную ў вайсковым плане Расію все там поставить на колени. Не, просто нафтаздабытчыкі і газаздабытчыкі Злучаных Штатаў хочуць добра зарабіць на нафце і на газе. У апошнія гады ці дзесяцігоддзі пакуль увогуле можна будзе прадаваць гэтыя газы, нафту. І менавіта таму адбылася аперацыя ў Сірыі, расейцаў адтуль выштурхнулі. Для таго, каб катарскі газ, значыцца, мог праз Сірыю, праз Турцыю заходзіць у еўразвяз і амерыканскі газ і выкінуць адтуль расейцаў. Каб амерыканцы маглі кантраляваць рынок, нармальна на гэтым зарабляць. Канешне, гэта паслабляе Расію і эканамічна, і ва ўсіх сэнсах. І разумеючы гэта, расейцы, канешне, там разумеюць, да чаго ідзе справа, што это будзе поўны абвал, у іх застаецца адзіны шанс — вайсковая агрэсія. І шанс цалкам рэальны, так? І гэта з беларускага плацдарма перарэзаць, напрыклад, Балтыю за які-небудзь тыдзень, за 10 дзён. Спадзяюцца, што вось гэты 5-й артыкул статута НАТО будзе запозна задзейнічаны, што НАТО всю там сваю магутнасць не можа на іх абрынуць, таму што слабасць сваю яны ўжо паказалі. Ну і сапраўды расейцы разлічваюць, што там это заходнікі у свой уікенд не адарвуцца ад каўбаскі з кетчупам, ад келіха віна, у мяне ж выхадны, правы чалавека, што вы тут ад мяне хочаце. Яны за гэты час Балтыю тую ж адрэжуць, напалохаюць увесь заходні свет, паставяць на калені. Вот это для іх шанс. І утрымацца гэтым палітычным элітам, якія кіруюць у Расіі сёння. І такім чынам знівеліяваць вось гэтае абрынанне эканомікі. І все это, на жаль, я зноўку паўтаруся, з беларускага плацдарма. А Лукашенко гэтага не хоча. Лукашенко замінае. Вось прычына, чаму супраць Лукашэнкі хутчэй за ўсё рыхтуецца аперацыя, і все можа здарыцца ўжо праз некалькі тыдняў. Таму агулам 2025 год абяцае быць вельмі дынамічным. Давайце разам сашыць за гэтай дынамікай.